Трохметровая прамыена, а ў выніку яе і абвал грунту утварыліся пад тратуарам, размешчаным бліз галоўнай магістралі горада, вуліцы Першамайскай. На шчасце, у гэты момант на месцы правалу не аказалася ніводнага пешахода, таму пацярпелых няма. Адразу ж на месца здарэння выехалі аварыйныя службы. Для бяспекі жыхароў горада перакрыты рух па праезнай частцы. Данная просадка образовалась в результате проседания грунта и обрушения сводок бетонной канализации 1969 года постройки коллектора. Провал произошел внутри трубы, что, естественно, перекрыло коллектор сточных вод города. Коллектор, дыяметр якога складае 1000 мм, залягае на 7-метровой глыбіні. Ён забірае каналізацыйныя сцёкі цэлага мікрарайона. Таму праблему выдалення вод трэба вырашаць тэрмінова. На сегодняшний день совместно с силами МЧС организована перекачка данных вод, дабы обеспечить жизнедеятельность города. Готовится и выполняется на сегодняшний день обводной канал, который будет на всем протяжении выполнения работ обеспечивать перекачку сточных вод, дабы население могло пользоваться коммунальными услугами. Работы на аб'екце ускладняюцца тым, што побач з калекторам праходзіць вялікая колькасць камунікацыйных сістэм электра- і водазабеспячэння сувязі. Рамонтнікі працуюць на калектары, які дзейнічае, і гэта дадатковая складанасць. Тым не менш, жыхары горада ніякіх нязручнасцяў не адчуваюць. Работаем со службами и связи, и электросетей. На сегодняшний день принято решение, электрические кабеля будут выноситься для того, чтобы техника смогла работать как положено. Па словах спецыялістаў, аб'ём работ трэба будзе выканаць досыць вялікі, каб дасканала абследаваць увесь участак прарыву калектара, лакалізаваць наступствы прарыву, па прагнозах спецыялістаў спатрэбіцца не менш 5-7 дзён. Марыя Кубіц, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».